І логічно хтось може запитати, а чому ж ти та не воюєш, та підарок? Ось, у мене справка є. Я воевал. Мне здесь год. Агулом год у меня есть на контракте, при тем, что я в оголе не обовязаны воевать. Ось, при гэтым у мяне ёсць. Нават зараз, калі я не могу воевать, я раблю ўсё ад сябе залежнае, каб дапамагаць тым, хто можа воевать. І каб яны рабілі гэта ўсё максімальна эфектыўна. А для таго, каб яны рабілі гэта максімальна эфектыўна, ім неабходныя, канешне ж, зарядныя станцыі ад вырабніка ZTX Power для ЗСУ. А для таго, каб іх атрымаць, за іх патрэбна заплаціць, уласна. А для таго, каб за іх заплаціць, патрэбна закінуць сюды вось данатик. Ось,